Захваєш гулять у гульню на смак нашу кров тобі покусують шию, наводжу бітєсь марною життю, але відаєш всю женятою нясю. Осторожно обираешь словы, нельга усмехаться незнайомым, и все это отбывается по коле. Покуль сердце не так лишится до воли, а воля, воля, воля десь там. Ігноруєш, додаєш її у спам. Терміново треба чару визволення, без сумнівів. Убавь, сестра, моральних вчоренцю просьба. Моральних вчоренцю просьба, просьба, просьба. Моральних вчоренцю просьба. Моральных вчоренцю просьба, просьба, просьба. День прихожусь за агентцем, зимовий водар птушки летять за мяжу. Табе зімі може не заховую кохання, перше захоплення. Веру, что будут смены, але чамусьці будуються стіни. Своє газовое світло ключа, ой, ти палець лайно, і штоденно сілкується от твоєї криві, покуль серце клича. Що вартає волі, а воля, воля, воля десь там. Ігноруєш, додаєш її у спам. Терміново треба чару визволення, без сумніву. Убавь, сестра, моральних вчоренцю просьба. Моральних вчоренцю просьба, просьба, просьба. Моральних вчоренцю просьба. Моральних вчоренцю просьба, просьба, просьба. Вай, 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 куди заплили, а день усю змокла, голови сухі, а малю допилися, кидайте кола. А то я почую опошнє слова. Воля, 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 десь там. Ігноруєш, додаєш її у спам. У терпливості застався один друг. Уночі кудись згинуть з на рук. Моральних вчоренцю просьба. Моральних вчоренцю просьба, просьба, просьба. Моральних вчоренцю просьба. Моральних вчоренцю просьба, просьба, просьба. С премиум вечеринка не останется без музыки. Ты сможешь скачивать треки и включать их где угодно без рекламы. Попробуй умное перемешивание. Мы будем Божухна, вітаю всіх. Сорі за рекламу гэтага Spotify. Так атрымалось. Я думала, ён іншую песню пойдзе, а ён не. У меня, дарэчы, як заўсёды не захацеў запускацца. Так, всем добрый вечар, дзень, або калі хтосьці так будзе глядзець гэта у запісы. Вось. Я зарабіла нам оверлей з часикам, каб ён быў бачны, нават на ПК, калі буду стрыміць. Вось, я штосьці стамілася ад Kingdom Hearts. Ну, насамрэч не стамілася, потому что у нас ужо на прошлом стриме под конец пачаўся такой Dark Souls добрый. Вось, калі там 2 гадзіны валім босса. І гэта такое сабе, так што я пакуль... Я пакуль вырашыла тут у дрэдж адпачыць проста спакойненька, зараз парыбачым. Нічога такога у нас тут не будзе, а потым, калі я ўжо наберу сілы, мы павернемся ў Kingdom Hearts, і там будзе проста уже самая жэрсць. Таму што все дыснеевскія міры мы ўжо прайшлі. Зараз там пачнецца прям добры японскі чэлендж. Вось. Якось як так, вось. Так. Гэта сварачваецца. Так. Бачыла ли новых персонажаў у Marvel Rivals? Так, бачыла. Бачыла, што тебе спадабалось там усё. Ой, як так тут было мне удобно. Так, что тут?
Де ми тут опинились? Що ми робили? Треба повернутися ось мапам. Так, ось сюди ось треба повернутися. У нас місія фінальна засталася. А колькі тобі яшчэ дзён да гэтага, калі ты зможаш гуляць? Так, мне трэба вось гэтую форель змеіную. Ну, там половить. И ред снайпера. Поймать. Я памятаю, что я тут гэта... Ладно, хутенько гэта зробім. Такую пастку зараз падчынім. А дзе яе? А, вот. Ось таке і... Таке і... залишим і попливем. Спочиваю тебе, Ань. А ти можеш, як ведаєш, там ось гэты всі мемные фото, где просто голые стены, один монитор стоит и PlayStation, и все. Ты так можешь зробить? Або ні? Дерева? Ні, це метал. Хоча у нас багато металу. Ну ладно. О, апгрейд. Зараз ловлю, почитаю, що там. Так. Попались дуже добрі білоруси, які добре допомогли. О, круто, найс. Я им сказала всі слова, які я знаю білоруською, вони мені дешево продали лампі. Прикинь, прикол. Каже, і квітніє білорусь. Дякую, дякую. Ну, ось бачиш, все ж таки, от сябровства за мною тобі є перня. Ось, ти ведаєш білоруське слово. До речі, навіть є аплікація на мобільний телефон. І там карацей собраны все гэтыя беларускія бізнесы, вось гэтае вось усё. Тут же працуе, так, гэты працавік. Я би скинула би. Хоча зараз
Я хацела вось гэтую сетку вывучыць. Так што так, є прылады, і там собраны все беларускія бізнесы за мяжой. То бок, калі там трэба, я не ведаю, схадзіць на манікюр, напрыклад, то ты можаш паглядзець, і там прям на мапе. Вось тут манікюр робяць. Іменно беларусы. Вось. Ну, гэта такая інсайдавая рэч. Так, тут можна? Бо мяне зараз з'едуць. Прилети якісь. КВД реліквія. Креветки. Ну, мені не потрібно, мені потрібні ті речі, які... Ні, гэта просто да? Ладно, пойду посплю, потом повернусь. Ну, для гэтага месца няма. Ой, я што не включала гэты апгрейд? Стрім... Мне на это досі немає, я так поиграла. Это не бізнес, а типа просто, що люди віддають мебель. А, як гэты. Барахолка. Або щось таке. Спим. Угу. Вітаю Нурем. Угу. Щоб ти зрозуміла, як я зараз живу, то в мене навіть немає холодильника, пралки і нічого. Ну, блін. Спочиваю вельми. Ой, я гэта хочу поставить новую. На новой локации. Когда это будет тут. Металлолом. Вот тут. Тут. Угу. Хай тут буде на одному рівні. Так, тут десь ще повинні бути речі. Так, ён повернувся. Але мені на це байдуже, я просто хочу поіграти в Marvel, там персонаж буде як Луфі. 6 капець, дайте поіграти, будь ласка, я не втримую стрім Marvel. А не рыбалку. Ну, я же еще не додали. Это ж 10-го тут карты будет, нет? И Marvel я насамрэч хвалююсь, што у мяне пінг будзе дрэнны і будзе. У меня і так нават гэта сінглплеерныя гульні пікселяцыі. Ну, бітрейт падае.
Гэта я хвалюю, што ўвогуле. Дзе гэтыя рыбы? Што павінна тут? О, вось гэта. А. Ну гэта крэветкі. А не. Snailfish. Угу. То, что мне треба. Сейчас поглядим. Так. Snailfish одна, Loose Jaw и Giant Temple. Наверное, мабуть, уначы з'являються. Так, растягиваем спину. Пробачьте за алерты, якія не працуюць. Так, 10-го будешь стримить? Тебе такі паганий іначе, від чого гэта залежыць. Мне здаецца, калі б я праз увесь коридор притянула б вялікі інтэрнэт-кабель да PlayStation, то нормалёва все было. Но так, калі праз Wi-Fi, то бок яно немного гэта фігачыць. Это, ну, PlayStation немного. Все. Час не ідзе, пакуль мы простым. PlayStation немного руйнуе якість вось відэа. І, ну, або не руйнуе, яна просто праз Wi-Fi такая, типа, ой, ён не такой стабільны, як ён быў бы праз провод, вось. Таму яна не хоча так прям, ну, добра абіраць сама бітрейт. Ну, вось тут на ПК я добрый битрейт абіраю, і все добра ідзе праз Wi-Fi. Вось у чым моя праблема. То бок у мяне ўсё цяне. Мабыць, гэта мой мадэм, ён калі бачыш, што больш трэба, типа, хуткасць, то ён больше дадае. А калі, типа, не трэба, то ён і не дадае да гэтага. Так, ну гэта я ж лавіла. Ангlerфішем я ловила. Так, ой, зараз ноч. Где мои глубоководные? Не, гэта зноў проверки. Ой, ён повертаецца, ён повертаецца, ён повертаецца. Капец, ты играешь не по кабелю, так? Ну и не по кабелю, у меня все добро, у меня добрый пинг. А, ну я еще хвалююсь, что у меня пинг просто улетит куда-то в стратосферу, коли я буду стримить. Стримить про Wi-Fi и я ж его... Ось так. Ой, где? Угу. А у меня хоть есть место для моей ловушки? Нет. Не хопіць. Так, гляжу ў гэтую гульню, нават марской рыбы захацелася. Заўтра згатую хека з бульбы ў духоўцы. О, гэта добра.
вельми добре. Так, я забула попісі води, пробачте. Боже, бережи компік, Еш. Дякую. Ну, це дивно, насправді, у 5 квесті має бути оця штука, що навіть без кабелю тягне ок. 4 так цього не було. Ну, зло. Мені треба ось гэта залишити. Нет. Нет. Не такого. Ладно. Дубль 32. Ну, у четверка увогуле была слабая, гэта першы калі яны там дадалі гэта эту всю тэму з стрымінгам. Яна немного яго не цягнула. О, вось штось. Просто рыба глыбокая. Лузка. О, чудовно. Живіться. Так, Лузджо є. Снейлфіш ми бачили. Джайн гігантський якось емпліпо. Як вони ж де мені їх знаходити? Ще треба. А, ні, я викинула. В новій вані... четвер... Викупування було 100 годин всі подряд. В новій вані це пофіксили, типу має бути так, що без камеры нормально. Так, как я говорю, мне добра без камеры. Ну, просто коли гэта игра и гэты и стрым, ну, штось не падабае. Ой, треба было ёй... Ось я зараз змотаюся, дам ёй. І потім уже будемо апошніх долавлювати. Вітаю, Фаєр. В нової у їх там цілий процесор конкретно для гэтага, для відео апрацоўкі і вось гэта ўсё асобны. Але калі я прыяднавала кабель до Xbox, і Сонька была без кабеля, то адчувалася, што інет стае гірш. Ну, мабыць. Так, гэтага мы... Гэта крэветка, якую мы бачылі. Зараз мы яе спаймаем хутчэй. Так, треба этого напужать.
креветка. А не креветка, а гэта. Одна такая. Зараз креветку наловим. То я бачу Giant гігантська і думаю, що вона повинна бути гігантська. Гэта вроде бы прям маленькая креветочка. Ось. Поехали одразу ёю і отдадим. Хай живут. Зараз спочатку поспім. Тримай. Тримай. У меня добрые и дрянные новины. Что ты хочешь почуть? Дрянные. У тих риб, які ти забрав, вельми високі падліки мутацій клеточних. А добрая новина у тым, што я зразумела, што гэта робіць, што вызывае гэтыя мутацыі. Усё указвае на гэтую пачвару у цэнтры вялікі. Гэта яна робіць з арганізмамі марскімі, вось. Дамажыць усё пасіўна або спецыяльна. Мы не ведаем. Ну, мэта накіравана або не. Прабач, мне трэба дапісаць справаздачу аб гэтых даследаваннях, нашых даследаваннях. Мабыць, яны мяне сур'ёзна васпрымяць пасля гэтага. Ой, як некультурна. Я всё гэта рабіла дзеля сябе, і мне нават няма чым цябе падзякаваць. Ой, трымай гэта. Аддае нам кнігу. Яна сама яе напісала. Тебе будзе гэта палезна. Дзякуй за дапамогу, я парэкамендую. Я рэкамендую цябе больш тут не заставацца, тут небяспечна. Читаем. План на будучыню. Ну што? Далей мы можем павярнуцца сюда фаст-трэвелам, здаць і зноў атрымаць якую-небудзь адбілку. Потом у нас вось тут вось будзе Twisted Strand. І апошні гэта Devil Spine. Хаця ён зараз скажа, калі мы здадзім, куды ён паставіць нам гэта антыкварш пробку, туды мы і паедзем. Вось так, вось. Отдохиваемся. Можно зараз отдых половить. Просто потом продать. Потому что мы зараз будем отправиться. Так. Мы заносім яму гэтае вялікае кольцо.
Кладзем яго на стол, яго глаза пашыраюцца. Ой, якой прагрэс. І зараз я ведаю, аб чым ты думаеш. На любым аукцыёне такой прадмет вельмі вялікія грошы б зарабіў. Но для нас гэта больш, чым матэрыяльная, не ведаю, здабыча. Ва ўсялякім выпадке, вот вось твая нагарода. Ну, я зноў чыняю кнігу, нам штосьці загаварвае, заклён якосьці на нас. Чытае. Banish Fire of a Blazing Light. О, мы можам адбівацца зараз, можам адбівацца ад пачвар. Ну, як заўсёды, нам дрэнна і вушак звініць. Мы павінны далей шукаць. Вось лакацыя, дзе мы знайдзем наступны. Вось як я і казала, Twisted Friends. Каналы. Будем там шукаць. Ну, ты будзеш так шукаць. Я тебе вось даю лакацыю. Бла-бла-бла. Штось яшчэ. Што вы ведаеце пра старога мэра Літл Мэру? Ён глупец, так, я яго ведаў. Ён інадзі з намі выплываў на ваду. Но ён больш быў гэтай абузай. І ён як быццам штосьці з ім не то было. Я думаю, што яго не вельмі лёгкае жыццё. Штось яшчэ? Што ты будзеш рабіць са всеми рэліквіямі? Ён робіць паузу і гаворыць. Тебя гэта здзіўляе, не так ли? То, як мы прывязваемся да простых аб'ектаў, но яны не простыя, наогул не простыя. На адзін погляд бязгучныя старонкі могуць гаварыць у вельмі багатых сэнсах. Калі б я паказаў тебе дзіцячую ляльку, твою дзіцячую ляльку, то тебе могуць накрыць твои забытыя успаміны. Яны трымаюць сілу, каб успомніць тое, што было потеряно, згублена. Что такое баниш, расскажи. Часовы захист ад большасці пачвар. І калі ты хутка іх прайзнесеш, то гэта, защита будзе. Но абірай добры момант. Чым больш ты гаворыш, тым больш яны будуць іх разумець. Окей. Так, а маніфест што гэта? Маніфест мы выкарыстоўваем. Гэта fast travel. Не-не-не. Ой, вось тут ужо з'явіліся гэтыя пачвары, толькі я атрымала гэтую білку ўжо. Ой, я ў бяспекі. Трэба глядзець, куды я плыву.
Хранительница маяка подходит к тебе и зноў вельмі странная вырасліка. Ты, мабыць, ужо амаль везде спадарожнічаў. Ты знайшоў тое, што шукаеш? Я просто рыбачу. Яна адчатваецца ад вашай хлусні. Чаму ты мне так не верыш? Што я зрабіла, каб ты мяне так падазраваў? Яна адварачваецца ад вас і матляе галавой і нашоптвае штось. І павяртаецца да маяка. Калі вы штосьці чуць, я хочу сабе лепей зрабіць. Напрыклад. Не, штосьці фіговае. Удобнее сесть хочу. Ай, ладно, микрофон, пробачьте. Или вы чули, что он тут шаркается? Рыст. Так, РПР. Так, мне не хапает досок. Мне треба досок. Днем тут неяк блекла і депресивно. Так, ніже. Так, мне треба адысці на хвилину. Я хутка. Нікуди не уходите. О, і якраз зараз будзе реклама, калі вы там за мяжой. Вось. Перерыв на рекламную. Рекламная пауза. Вы все пошли? Что? Что это? Ну, просто я хотела налить себе воды, отшнить окенца, зрабіць себе мудлайтинг. Что это? Где все? Пец. Вось яны якія глядачы на Твиче просто. Ой. А ты еще говоришь стримить им там гэтые... Стримить Marvel Rivals. Ага, трэба Marvel Rivals. Угу. А ўсё, бедна. Угу.
Или наливаєш воду, а не енергетик, всі твої глядачі уйдуть. Ах. А, яны, мабыць, спецыяльна зараз пусцілі мне гэтага ворага, каб я патрэніравалася. Ну ладно. Вода ж налітая. Ну, ось, а що тепер це... Ну... Ага, всього лиш моя уява. Так. Сама з собою розмовляю, у мене насамрэч нема ніякага твіча, нічога нема. І тут розмовляю, не ведаю, у ёршик просто сижу. Так, тут десь были доски. Доски, доски. Есть тут некие подводные цивилизации кшталту глибоководных, а подводный бог Дагон. Ну, тут мы бачили пачвар таких, но пакуль богов не. Но тут є некие шрайны, месца вось такие, где там якісь шапатки недобрые, вось. І є яшчэ якісь фігуры у таких накрытыя, як капельшак, як дэментара, мы не ведаем, хто пад німі, мабыць, гэта вось гэтая цывілізацыя, вось як ты говориш, глибоководных, яны просто тусуюць на якіх-то камнях заўсёды, вось. У ёршик. Саме так. А сцены чомусь такі мяккі, так. Ну, насамрэч, гэта зато сапраўднае шчасце. Вось так вось. На мяккіх сценах. Може, туди не поспіємо приїхати? Во, ось такі ось. Ну, я тут його вже активувала. Так, тут більш нельга їм нічого робити. Так, ну я переночую в этой леди. Давно хотела в тебе запитать. Про ёршики. Ну, давай, давай. У меня не стоїть іонічне. То це в тебе на аві. Насамрэч, гэта вельмі стары арт, і на ён по-другому Watch Dogs. Но у мяне тады былі такога ж колеру волосся. Вось. І я такая, о, прикольова. Ну, то бок, хтось невядомы маски, бла-бла-бла, но насамрэч гэта, по-моему, врэнч. Вось. Персонаж. Вось. Ну, я тады просто побачила дзесьці гэты арт і захавала яго сабе, і ўсё. Справа. Так, можна нават так сказаць. Угу. А де вебка? У меня нават алёрты компік не цягне. Якая вебка? Я адразу говорю, ніякай вебкі не будзе. Калі вы тут дзеля вебкі, то все, павяртайцеся, адкуль прыйшлі. А, дарэчы, там трэба было забраць яшчэ гэтую мапу на той лакацыі. Дзесьці там яшчэ быць.
Ну, ось здесь, а мабуть тут. Ладно, уже сюди пливемо, потім сюди, сюди, сюди. Все, плаваємо. Отписка. Все. Губляем подписчиков. Это челлендж. Сгубить всех подписчиков за 24 годины и меньше. Короче, навіщо я тканину вилавлюю? Мені потрібно дерева. Ну, ладно, апгрейд. Добре, хай буде. Не, металла у меня уже дофига. Левее. Угу. Ці буде завтра Kingdom Hearts? Не ведаю, щиро кажучи, тому що на Kingdom Hearts там говорю обережненько, как меня зараз не задавили. Где? Всё. Опять, надеюсь, залечилась фото. Хотя я не ведаю чему, потому что квест нам еще не давали. Ну, як я говорила про Kingdom Hearts, там, говорю, весь казуальный сегмент закончился. Засталось только это. Весь хардкор. І на хардкор я не ведаю, ну гэта трэба збірацца з сіламі, таму што гэта вось, ну сапраўды там Dark Souls пойдзе. Ён уже пайшоў напрыканцы апошняга стрыма. Канешне, калі є запит, хтосьці прыйдзе глядзець на мои пакуты, як я буду там 3 гадзіны сидзець на адном. Краб. О, не тебе. Хтосьці, камусьці цікава будзе сидзець так на гэтым усём. Это добра, но говорю, мне трэба собраться. Так. Вон, нам сюди. На году вы завжди можете задонатити десь в районі 100 євро в пані стримерці і замовити ігру. При ціні потрібно уточнювати, у пані стримерці можливо трошки більше за 100 євро. А там є світ великого машинного сишика? Ні, нема. Ретіган, самый великий пацук. Не. Пробачьте, покуль не зрабілі. Нічого такого. Ой, м'яса вже нема. А, мабуть, ми зараз щось зможемо заапгрейдити, тому що
4. Так, ну спочатку поспім. Тут треба 4. О, і ось тут ось. Є, вивчили гэтую. Мабуть, зараз я її і зробимо. Угу. Гроші є. Хоча. Угу. Так, нам гэта зараз не трэба, нам зараз трэба ось гэта ось. Угу. Ну, пакуль мне няма месца. Так, 75 доляраў. 20 доляраў. Тут просто 2, тут 3. Лепш гэтую, потому что... мабуть, не. Угу. Я все її тут зараз ставлю. Тому що ми більше у яє зараз будемо апгрейдитися. А, я ж купила эту, все, мне ее только усталевать. Добре, що я поглядела, а то я б знову її б. Як сказати, знову я її би набила, ось тут ось. Так, тут є. Угу. Ой, як вона світ. Ладно, тут немножко зараз подорожничаємо. А, ну як я казала вже на начало стрима, ми вже у першому Kingdom Hearts кончили з этими диснеевскими мирами. Ось. Бок, ну зараз, ну, як я казала, я хочу повністю все пройти. То можна зараз у першому Kingdom Hearts всіх таємних босів. І я говорю, у нас уже почався вельми хардкорний хардкор. Ось. Нам ще у Колізей треба буде там сходити. А у Колізеї там уже все вельми тяжко пойде. О, як гэта ловить? Не зрозуміла.
Скажи правду, что ты граєш, каб слухати музику і просто вже трохи наступилась. Если захочешь снова послухать, то ты запустишь стрим. Так, так, это правда. Это вся правда и только правда. Тут не хопить, хлеб что-то. Пройдем. Ну, конечно, калі б донатілі, у меня была б мотивація, но насамрэч, як я гаварыла, у мяне ўсё прадумана, навошта мне штосьці рабіць, напрыклад, той ж смайлы, або там штосьці за падпіскай, калі ніхто не падпісваецца. Вось. Ты вот мне хочешь? Так, я не поспала, мне треба. Так, мне треба поспать. Капец. Угу. Не вытягнешь так. Смайлы будешь робіць, і тільки якщо будзе падпіска. Не, ну просто зараз няма часу. Я хочу скончыць Kingdom Hearts і скончыць вось гэта, і потом только рабіць. Так, ну знову тут. У меня нема сили. Так, мне здається, гэта ловушка, но не ловушка. Вітаночки. Великий мужик, глядзіць на вас праз дым гэтага лагера. Ён просто рэжа свой кол. Калі вы придокиваетесь, пробиваетесь до берега, ён паўстае Stranger невядомец. Ой. По твоему выгляду я бачу, ты уже сустрэў местных пачвар. Присаживайся. Ты присаживаешься до костра. Я намагаўся іх знішчыць у гэтых джунглях. Адразу, калі мы тут разбились тут, хлопцы звали іх Майнсікерс. Тыя, хто шукаюць розумы.
Я зразумела, чаму я там так звар'яцела хутка, таму што гэты падышоў на мяне вось чырвоным паглядзеў, і я ну і таму я вось так хутка звар'яцела. Яны робяць, каб мы бачылі тое, чаго няма. Я бы запытаў, каб ты мяне адсюль вывез, но толькі пасля, як я адпомшчу за сваіх хлопцаў. Што з ім здарылася? Декалькі з нас пайшлі ў туман, паплылі ў туман і разбілись аб дрэвы. Або просто прыгалі ў ваду. Выжыўшы сюды сабрались пад гэтым вялікім велізарным дрэвам. Но гэтае дрэва нас амаль не захішчала. Перад тым, як да нас падмога смагла бы прыйсці, нас ужо мала заставалось. Нас забівалі і сябры, і лёс, і лес, і джунглі. Я сустрэў декалькі гэтых ратаўнікоў. Ну, яны сябе прадстаўлялі як ратаўнікі. Но ніхто не змог мне дапамагчы. Ты адрозніваешся ад іх? Я магу дапамагчы. Я так падумаў. Тебе патрэбна будзеш паглядзець. Слухай. Спачатку трэба знайсці часткі майго мортар, я не ведаю, што гэта. Мортар, мабыць, гэта пушка, ну, мартырная пушка. Мы яе выкарыстоўвалі, каб бамбардараваць гэтых пачвар. Іншыя самалёты разбілись на поўначы і на захадзе, на ўсходзе, прабачце, дзе мы зараз. Я вось іх адмечу цябе на мапе, паглядзі, што там є. А як вы сваіх сяброў гэта памяняце? Я вешаю на дрэва іх жэтоны. Вось на том за мной. Мне здаецца, гэта падыходзіць. Ну, у меня няма всех жэтонаў, толькі тых, каго вы павінны зразумець. Я ніколі не знайшоў все цела. Калі ты знойдзеш іх жэтоны, я магу дадаць іх да дрэва таксама, да іх братоў. Я цябе адплачу вось гэтымі металічнымі штукамі. Вось трымай адну. За кожны жэтон я больш буду даваць. Распавядзіце мне пра гэтых пашукоўцаў. Шукачоў розума. Д'ябальскія пачвары. Яны сталкеряць цябе па вадзе і выплываюць нечакана. І гэтую сваю песню верашчаць жудасную. Першы раз, калі гэта здарылася са мной, я пабачыў цені маіх сяброў, якія цянуцца да мяне як у сне. Калі я прыйшоў сябе, я быў увесь у парэзах,
Мабыць, я просто бег скрозь джунглі і скрозь, ну, все кусты. Не жорсткія, густыя. З тых часоў я іх абхажу гэтых пашвар. І яны рэагуюць на рух. Так што абярэжна. І дзякую. Так, што зараз будзем вывучаць? Трэба рухавікі ўжо. Адчуваю, што трэба вось дасюль дайсці, ну каб дайсці дасюль, трэба вось гэта вывучыць. Ну все ж так. Угу. О, забыла, давайте заберем гэта. Па-першае, кінем тут пастку. Вось гэта. Па-другае, бамбанём там. Пастку мы кінем не тут, а у гэтай. У дзяўчынкі. Торгаш, потому что там мы будем. Будем частенько. Пошарпанный чек. Майстер по злату и сын. Номер 27, Little Narrow, 22 снежня 1926. Атрымаў сумму $50 и 0 центов в обмен на одно ожерелье срэбнае з эмерлад. Это рубины. А не рубины. Изумруды. Ну, на серебряном. На серебряный. На серебре. Ось. І яшчэ $3 за кастомную надпись. Надпись гласить для Джея. Або Джей просто. Моей зорки. Моей зайчей зорки. Ой, а у меня ж были яшчэ, не? Гэтыя жетоны.
Маленькая Костя. М, Мапа. Ладно, погнали. Онлайн место. Вы? Дренно. Треба ще дерева. Так, ось тут ось. И ну, мы там уже были. Но я чекну, по-моему, нам просто не дало в этой заглянуть. Нет? Ничего. До речі, у меня что, сети не працують? І весь этот час не працювали сети. Ви себе уявляєте? Що это? Адчуваю, як быццам я уже годами не мог согреться. Я не думаю, что ён мне откажет. Ну, напишу отказ. Я просто повинен ведать, что ён думае обо мне ад час ад часу. Наступныя наступныя радкі былі закрэслены. Ён павінен павярнуцца. Дальше больш закрэслена. Я напісаў яму яшчэ одно пісьмо. Гэта будзе апошняе. Налево. Як тут далей? Там нельзя проехать.
мне подсказывает, что тут дрянно заставаться на ночь. Это пастка. Окей. Мабыць, ты калі ён гоніцца за табой, тут можна вось так вось паплыць і яно А. Дрэнна. Нет. Ты знаешь. Они хотят. Все дрэнна. А не, вось. Мгм. Живем. Мгм. Ой, лісты гэтыя. Мгм. Зусім аб іх забылася. Я была. О.
сколько апгрейдов просто. Повертаемся, да, в это. Я худший. Новая рыбка. Не, не можу. Мгм. Так, зараз треба ще йому дати. Зробимо так. Так. М. Мгм. Мгм. А, вось зараз ён можа страляць у них, калі я іх заманю туды, на гэтыя пасткі. А як яго туды заманіць? Гэта небяспечна. Як ты іх зрабіў? Цярпенне. Мгм. І калі адна блізка, то ты проста заміраеш, і ён не бачыць цябе. Ну, іх можна заманіваць дробякамі. Яму трэба вось гэтыя рыбкі. Мгм. А гэта ў мяне няма. Так, так. Вось гэта є. Я гэтага бачыла. Дякую. Давай. Мгм. Так, ну як я казала, мені треба рухавики. Ось гэта буде саме круте. Так, ну я бачила ось гэтую рибу, яка йому тут дві треба. Ось так ось. Зараз быстренько спіймаємо.
Відпочиваємо. Так, я побачаюсь, мені потрібен ще один маленький перерив. Пару хвилина. Мабуть. Ви поки придумываете свої питаннячки, що ви там хотите написать у чатику. Ось. Або не хотите. Або все уже спять. Або все пошли. Балую все больше и больше, нема куди марнувати. Так, пробачте за спойлери, то запить води. Ну, я можу заробити 1000, як попити води. Ну, ось. Було. Якби ваше ожидание закон. А скримерах это з гэтага. Ну, я могу заробить його тишей. Но мне прикольово, что он громкий. Ось. І добре, що на Kingdom Hearts не працюють алерти. Ну, це тяжкі речі. Ой, не речі. Ну, ви зрозуміли, так. Це віла. О, мені ось це потрібно. Залягу пастки. Воу. Может полутать? Хе-хе. Вот сюда.
Зараз ми тут знішчимо всіх гэтых чвар. Насамрэч трэба зрабіць, каб у меня просто вельмі багата гульней. Вось зараз у гэтым у апісанні можете паглядзець, што ў мяне ёсць. Гэта я тут дадала, типа, што я хачу пагуляць, гэта тое, што ў мяне ўжо набыта. Вось. І трэба зрабіць якую-небудзь галасавалку або там, каб вось гэтыя балы на гульні напісалі, якія хочаце пагуляць. Ну, каб абіралі наступную гульню, вось. Мгм. Ой. А. Мгм. Ой. Наступна гра Marvel можна? Скільки балів ти хочеш потратити на її? У нас буде аукціон. Наступну гульню. Так, почекайте. О. І місце є. Так. Зараз виплатити цю треба. Так, тут наліво. Угу. Ой, ще камінчики. Нам було м'ячики з ними робити. Угу. Живі. Всі. Я сподіваюсь, все добре. Ён гэта не продаст. Это storage. Мгм. Так, дошки мы не собрали. Боже, блин, я зараз сижу, дивлюсь на Монік, і я не можу понять їх. Це, типу, буде, скільки буде гігагерц, гэта
Типу, скільки буде FPS? Так, гігагерц это одно и то же, что и FPS, так. Так, гигагерц, это гигагерц. ГЦ. Ой. Ой, оно уже прошло лавку. Забылась об эту рыбу. Так, ну я быстро это могу так поставить заместо моих двух. Я это могла не сдымать хотя. Ну ладно, так. Тут 6, 18. Не, треба было знать.